Звони бицям співають, всім народам обвящають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, бо наш знов живим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Сегодня отзначаем другую великодную неделю, неделю Божьей милосердности. Прагнем милосердности для кожнага з нас. Падчас гэтай імшы будзем молиться за памерлага Чарнова Віктора і ўсіх памерлых сям'і Чарновых, за Маскалевіч Віктора, просячы, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. А каб мы маглі годна скласці на свяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усямагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який бяреш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який бяреш на себе грехи свету, прими моленье нашее, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо тільки Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Амен. Молимся. Боже бясконца милосердны, Ты пра штогадовае святкаванне Вялікай ночы ажыўляеш веру Твайго народа.
Просім Цябе, павяліч у нас сваю ласку, каб мы глыбей спасціглі веліч хросту, якім былі ачышчаныя, магутнасць духа, якім былі адроджаныя, і каштоўнасць крыві, якой былі адкупленыя. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читання книги «Діїв апостолів». Руками апостолів було учинено у народі шмат судов і знаків. Усі разом сходилися на ганок Соломона, і ніхто з остатніх не осмеливався долучитися до їх, а народ узвеличивал їх. Усё больше верующих долучалось до Пана. Множество мужчин и женщин так, что выносили хворых на улицы и клали их на ложках и носилках, каб хоть тень Петра, коли он проходил, упала на кого-нибудь из их. Сходились так само у Иерусалим з навокольных местечках множество людей, які приносили хворих і опанованих нечистими духами, і усі яны вылечваліся. Гэта Слово Божие. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Нехай скаже Израиль, навеки милосердность Ягоная. Нехай скаже теперь дом Аарона, навеки милосердность Ягоная. Нехай скажуть тыя, хто боится Пана, навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Камень, откинутый будовниками, стал головою вогла. Пан учинив гэта, і дивная на очах наших. Вось день, який Пан учинив, будем радоваться в им и веселиться. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. О Пане збав, о Пане посприяй, благословленный, хто йде в ім'я Пана. Благословляем вас, домо Пана. Пан есть Богом, і Он освятлив нас. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Читання книги Апокаліпсиса святого Яна. Я Ян, брат ваш і саўдзельнік ва ўціску, у валадарстве і ў цярпенні Езуса. Быў на востраве, званым Патмас, дзеля Божага слова і дзеля сведчання пра Езуса. Я напоўніўся духам у дзень Пана і пачуў за сабою гучны голас, быццам трубы, які казаў: «Што бачыш, запішы ў кнізе і пашлі 7 касцёлам». Я абярнуўся, каб паглядзець, чый голас прамаўляў да мяне. І калі абярнуўся, то ўбачыў 7 залатых свечнікаў, а пасярод свечнікаў кагосьці падобнага да Сына чалавечага, апранутага ў доўгія шаты і падпярэзанага на грудзях залатым пасам. Калі я ўбачыў яго, упаў да ног ягоных, нібы мёртвы. Ён паклаў на мяне правіцу сваю, кажучы: «Не бойся,
я першы і апошні, і жывы, і быў мёртвы, і вось жывы на векі вечныя, і маю ключы смерці і пекла. Таму напішы тое, што ты ўбачыў, і што ёсць, і што павінна стацца пасля гэтага. Гэта Слова Божае. Радостное свято, пасхальная хвяры, верные приносят прославление дары. Откупила вечак Христос наш без вины, паян нам с Отцом нас, смыв грехи провины. У бои великих смерть життя зустріла, хоть помер усё шлем, володарить смело. Окажи, Мария, что было на розе, у воскрес живый он, воде быть стрекози. И тому анёлы светами там стали, только полотноны в обратке ляжали. У воскрес же Христос, Бог мой и надея, без санжа споткання буде Галилея. Сопраны воскреснем, это суд правдивый, смерти переможца, будь жалостивый. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ти повірив, Тамаш, тому що бачив мене, каже пан. Щасливі тия, хто не бачив, а повірив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пані. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёны ад страху перад юдэямі, прыйшоў Jesús і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Jesús зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны, на кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Jesús. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана», але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Jesús, стаў пасярэдзіне і сказаў:
спакой вам. Потым кажа Тамашу: дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку твою і ўкладзі ў бок мой, і не будь няверуючым, але веруючым. Тамаш, адказваючы, сказаў яму: Пан мой і Бог мой. Езус кажа яму: ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў. Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб веруючы, вы мелі жыццё у імя Ягонае. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Паслухаем пастырскае слово нашага мітрапаліта на нядзелю Божай міласэрнасці. Умілаваныя браты і сёстры ў Хрысце, сёння ў другую велікодную нядзелю каталіцкі касцёл адзначае свята Божай міласэрнасці, якое 26 гадоў таму устанавіў святы Ян Павел II. Божая міласэрнасць, безумоўна, з'яўляецца Божай таямніцай. Менавіта так казаў пра яе пан Езус у аб'яўленнях святой сястры Фаўстыне. Гэтыя словы паўтараў і вялікі шанавальнік Божай міласэрнасці, святы Ян Павел II, які заклікаў: трэба ўсё больш адкрываць таямніцу Божай міласэрнасці і жыць ёю кожны дзень. Мы можам сказаць, што кожны чалавек нябесны мільянер, бо як дзіця Божае ён мае багатага айца на нябёсах. Айцец наш вельмі багаты, багаты ўсемагутнасцю, багаты справядлівасцю, але найбольш багаты міласэрнасцю, найдасканалейшай уласцівасцю Творцы. Міласэрнасць – найважнейшая, найвялікшая уласцівасць Бога. Нядзеля міласэрнасці, якая сёння адзначаецца ў касцёле, нагадвае нам пра гэта. Калі чалавек звяртаецца да Божай міласэрнасці, калі ён моліцца, просячы «змілуйся надо мною», ён не проста просіць аб прабачэнні грахоў. Ён моліцца менавіта аб надзеі, аб міры, аб вызваленні ад страху, аб тым, каб знайсці сваё месца ў жыцці, каб знайсці сваю веру. Разважаючы пра Бога як пра айца, багатага на міласэрнасць, мы павінны быць гатовыя праявіць міласэрнасць да ўсіх, хто ўчыніў зло, але пакаяўся ў сваіх грахах і просіць прабачэння. Езус даў нам малітву «Ойча наш», дзе словы «І адпусці нам правіны нашы», як і мы адпускаем вінаватым нашым, сведчаць пра лёс нашай вечнасці. Таму мы павінны паразважаць над сваёй здольнасцю прабачаць. Часта, на жаль, мы чуем ад некаторых людзей: «Я ніколі не дарую тое, што яны мне учынілі». Тым часам, як зазначаў папа Францішак, калі ты не прабачыш, Бог не прабачыць табе, ты зачыняеш дзверы. Давайце падумаем, ці здольныя мы прабачаць, ці мы не можам прабачыць. На абразе міласэрнага Хрыста Збаўцы паказаны з ранамі, на абразе Хрыста Збаўца паказаны з ранамі, які ён атрымаў, паміраючы на крыжы. Аднойчы пан Езус сказаў святой сястры Фаўстыне: «Калі вы не верыце маім словам, то паверце прынамсі маім ранам. Калі моя смерць не пераканае чалавека ў маёй любові, то што яго пераканае?» Справа адкуплення Хрыста была настолькі дарагою, што ён заплаціў за яе найвышэйшую цану сваім жыццём. Чалавек сам па сабе не можа купіць міласэрнасць самастойна, бо ён быў бы адкуплены не срэбрам ці золатам, а каштоўнай крывёю Хрыста. Таму Божая міласэрнасць для нас бясплатная, але не кожны яе атрымае,
бо яе можна прыняць толькі з пакорным і скрушаным сэрцам. Любая моладзь, ёсць адна цікавая песня на англійскай мове. У ёй напамін пра тое, што міласэрнасць Божая аднаўляецца кожную раніцу. Тэкст гэтай песні літаральна ўзяты са старонак Святога Пісання з кнігі «Плачу Ераміі». Літасць Пана ніколі не заканчваецца. Міласэрнасць ягоная трывае навекі. Яна аднаўляецца кожную раніцу. Гэта хіба адны з найбольш суцяшальных і падбадзёрваючых слоў, якія вы знойдзеце ў Бібліі. Божая любоў і міласэрнасць не толькі ніколі не скончацца, але і аднаўляюцца кожную раніцу. Якая можа быць большая надзея для нас? Міласэрнасць Божая не заканчваецца ніколі. Як бы мы сябе не паводзілі, якімі б грэшнымі не былі. Міласэрны Бог беражэ нас і прагне весці нас да шчаслівай вечнасці шляхам любові і прабачэння. Міласэрнасць аднаўляецца кожную раніцу, але і мы павінны таксама імкнуцца праяўляць любоў да Бога і бліжняга, пачынаючы свой дзень. Усемагутны Бог заўсёды дае нам надзею і чакае таксама нашага аднаўлення ў Хрысце. Дзеля нас Ён згадзіўся на пакуты, дзеля нас пайшоў на крыж, дзеля нас уваскрос перамогшы смерць. Усе дзеля адной мэты – збаўлення свету. Святая Фаўстына старалася запаліць Божай любоўю і міласэрнасцю як мага больш людзей. У нас ёсць магчымасць чытаць яе дзённік, пасланне Божай міласэрнасці на роднай мове, маліцца вяночак да Божай міласэрнасці, выпрошваючы неабходныя для нас і іншых родных ласкі. І, безумоўна, аднавіць нашы духоўныя сілы і ўмацаваць нас у веры дапаможа поўны і годны удзел у святой Еўхарыстыі. Дзякуючы за бязмежную любоў Езуса да нас, мы просім міласэрнага збаўцу благаславіць наш касцёл, усіх вернікаў і ўвесь наш народ. Тваёй міласэрнасці, наш нябесны Ойча, давяраем лёс свету і кожнага чалавека. Дазволь усім жыхарам зямлі спазнаць Тваю міласэрнасць, злітуйся над намі і захавай свет ад знішчэння. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Езу Хрыста, давяраемся Табе і спадзяёмся на Тваю міласэрнасць. Маці міласэрнасці, маці нашай надзеі, нашай будучыні, цалкам Табе аддаемся і даручаем Тваёй апецы наш лёс, лёс нашай краіны, лёс усяго свету. Давяраючы ўсіх нас Божаму провіду, Яго міласэрнасці, шчырым сэрцам благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Зараз устанем, вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога.
Праз Езуса Христа, які памёр і ўваскрос, каб падарыць нас вечным жыццём, узнясём да Бога супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям радасную праўду аб уваскрасенні Хрыста. Цябе просім. Молімся за людзей, якія займаюць высокія пасады ў нашай дзяржаве, каб іх рашэнні спрыялі дабрабыту і духоўнаму развіццю нашага народа. Цябе просім. Молімся за людзей, якія страцілі надзею, каб уваскрослы Христус адарыў іх асаблівай ласкай. Цябе просім. Молімся за памерлых, за якіх складаецца ахвяра святой імшы, за Чарнова Віктара і ўсіх памерлых сям'і Чарновых, за Маскалевіч Віктара. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы ў штодзённым жыцці з веры чэрпалі сілы для жыцця ў згодзе і любові. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Христос Пан, пастаўшы з гробу, алілюя, алілюя, радасць даў свайму народу, алілюя, алілюя, даўшы цёбе шкадавання, алілюя, алілюя, Ціля грішних радаманяў, алілюя, алілюя. Гэты дзень радасць адзіна, алілюя, алілюя. Праслаўляй Божага Сына, алілюя, алілюя. Бога ў Тройцы вызнавайма, алілюя, алілюя, честь і хвалу аддавайма, алілюя, алілюя. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Милостивый Ойче, прими дары Твоего народа, учини, каб усе, хто праз вызнанне веры і хрост атрымаў новае жыццё, дасягнулі вечнага шчасця праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами. У гору сэрцы падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё пра сваё ўваскрасенне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усімагутны, неба і зямля, полныя хвалы Тваёй, Гасана на вышынях, благословленный той, хто приходить у імя Пана, Гасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы,
і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненае целам і крывёю Твайго Сына, напоўненае Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласцівы прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі дабрамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе вяки вечныя.
памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем Виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наše, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Баранко Божий, який віриш на себе, грахи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який віриш на себе, грахи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грахи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Слезы ствола рук вытирайте, прогоняйте из сердца грех. Песни радостно спевайте, хай гучит тебя веселый смех. У вас Пан над панами, и Он живи, Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. У вас Пан над панами, и Он живи, Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя.
запалена, варти зброя, камінь перешкодився. Не стримала їх злая воля, суд, що нам життя нясі. Знищить Бога, хто старався, надарівно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Знищить Бога, хто старався, надарівно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Бог могутний, пан натури, що створив земний обшар. Вийшов з гробу, знищив мури, безсмертний володар. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Ісу Христе, дай збавлення, долучи нас усіх. Раз Твое воскресенье, да супольного си святых. Не перед Сыном Божьим, хай хвалу возносить кожний. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Не перед Сыном Божьим, хай хвалу возносить кожний. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Молимся. Просим Тебе, всемогутный Боже, ученика прийняти нами пасхальний сакрамент, завсёды быў дзейсным у наших душах, праз Христа Пана нашага. Аминь. Святый Архангеле Михайле, присядьте, коли ласка, послухаем объявы. Понеділок, аўторак, серада і пятніца, святая імша ў 19 гадзін, чацвер і субота ў 9 і 19, у нядзелю ў 11 і 18. Магчымы змены, сачыце за раскладам у вайберы. У адседзе і жацераве ў нядзелю імша ў 9, у новым сверчні ў 13. Заўтра падчас святой імшы на 11 гадзін памолімся ў інтэнцыях пра заступніцтва слугі Божага айца Фабіяна. Адбудзецца замена і благаслаўленне ружанцовых таямніц. Дзякуем за ўдзел у трыдууме і велікодных набажэнствах, удзячныя за сродкі, сабраныя на арган. У ларку ёсць новыя часопісы «Аве Марія» і «Наша вера».
Запрашаем жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у парафіяльны хор. Рэпетыцыі адбываюцца ў суботу о 18 гадзіне. На новы тыдзень прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить и стераже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Аллилуйя. Аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Фабияне наш чудотворца, стал печени оборонцем, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал печени оборонцем, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал печени оборонцем, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. Одари ласка і хвали алтара слугу Твоєго Отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Ойчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Радуйся, неболада горка, будуй-ка будуюсь молоти, с мертвых повстал згодно слово, а ты моли за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в небе, за нас молись в потребе, aby мы в небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя. Надюша, спасибо тебе, Надюша. Я знаю, что хочу. Давай послушаем. Если вот, например, смешать педали, давай послушаем.